отдаем, о Мария. До Бога кличем мы с тобой, Магнификат, о Мария. Ты, Мать Наисвятейшая, нам Збавцу Иисуса дала. Ты за собою нас ведешь, где клича Бог, о Мария, и мы с тобою Ему честь тут отдаем, о Мария. Ты за собою нас ведешь, где клича Бог, о Мария, и мы с тобою Ему честь тут отдаем, о Мария. И за покору возлюбил Тебе сам Бог, о Мария. Утеловился и помер, людьми прибитый до крыжа. Ты за собою нас ведешь, где клича Бог, о Мария, и мы с тобою Ему честь тут отдаем, о Мария. Ты за собою нас ведешь, где клича Бог, о Мария, и мы с тобою Ему честь тут отдаем, о Мария. Хай слезы горькие твои зупинять грех, о Мария. Ка правда Божая и любовь у наших душах ожила. Ты за собою нас ведешь, где клича Бог, о Мария, и мы с тобою Ему честь тут отдаем, о Мария. Ты за собою нас ведешь, где клича Бог, о Мария, и мы с тобою Ему честь тут отдаем, о Мария. И за Христом услед идем, праз грешный свет, о Мария. Хай жах осанна заучить усемогутному хвала. Ты за собою нас ведешь, где клича Бог, о Мария, и мы с тобою
U imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Pan z wami. I z duchem Twoim. Брати і сестри, сьогодні Костьол виходить у спомін Найсвятейшої Панни Марії, Маті Костьола. Там, менавіта на Голгофі, під крижом, Марія почула з вуснаў свайго сына, завешанага на крыжы, што яна цяпер становіцца маці ягонага любімага вучня, святога Яна Апостала. І Ян чуе таксама з вуснаў Езуса, што Марія, ягонная маці, таксама становіцца маці яго Яна, але усіх апосталаў, а у выніку усяго Касцёла. Таму сёння з вялікай удзячнасцю дзякуем Богу за Найсвятейшую Марыю Панну, якую можам называць нашай маці асаблівым чынам, бо з'яўляемся членкамі Касцёла. Гэты Касцёл рэалізуем, мы з'яўляемся жывым Касцёлам. Таму можам да Марыі звяртацца праз маці, а гэта значыць, што асаблівым чынам выпрошваць тое, што мацярынскае сэрца Марыі прагне нам даць і што хоча нам даць. Гэта святая імша хравян ахвяравана ў інтэнцыі за памерлую Ніну Мончак у 5-ю гадавіну пасля дыйсця да Пана. Стоячы перад Панам, прызнаемся, што мы слабы і грэшныя. Спавядаюся Богу усемагутнаму, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя віна, моя вельмі вялікая віна. Таму прашу Найсвятейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога наша. Нехай змілуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, змилуйся над нами. Пане, змілуйся над намі. Христе, змилуйся над нами. Христе, змілуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змілуйся над нами. Хвала на вышинях Богу, а на землі супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, деля великой воли Твоей. Пане Боже, владару небесный, Боже, Ойче всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иисус Христе, Пане Боже, Баранку Божий, Сыне Отца, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами, який береш на себе грехи свету, прийми моління нашее, який сидиш праворуч Отца, змилуйся над нами, бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищейший, Єсу Христе, з Духом Святим у хвалі Бога Отця. Amen. Молимся. Boże miłosierny Ojcze, Twój jednorodny Syn, przybity do krzyża, dał nam усім za Macie Najświętejszą Pannu Maryju,
Учыні просім, каб з дапамогай яе матчынай любові твой касцёл штодня ўзрастаў, радуючыся святасці сваіх дзяцей, і прымаў сваё лонне ўсе народы праз Пана нашага Езуса Хрыста, твайго Сына, які з табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Amen. Чытанне кнігі быцця. Калі ж Адам з'еў з дрэва, паклікаў Пан Бог Адама і сказаў яму: «Дзе ты?» Ён адказаў: «Я пачуў голас твой у раі і спалохаўся, бо голы я, таму схаваўся». Сказаў Бог: «Хто сказаў табе, што ты голы? Можа, еў ты з дрэва, з якога я забараніў табе есці?» Адам сказаў: «Жанчына, якую ты даў мне, яна дала мне, і я еў». І сказаў Пан Бог жанчыне: «Чаму ты гэта зрабіла?» Яна сказала: «Змей падмануў мяне, і ела я». Тады сказаў Пан Бог змею: «За тое, што ты зрабіў гэта, ты пракляты паміж усімі жывёламі і паміж усімі звярамі палявымі. На жываце сваім поўзаць будзеш, і пыл будзеш есці праз усе дні жыцця свайго. Устанаўлю варожасць паміж табою, паміж жанчынаю, і паміж патомствам тваім, і паміж яе патомствам. Ён уструшыць табе галаву, а ты струшчыш яго пяту». І назваў Адам жонку сваю Евай, бо яна стала маці усіх жывых. Гэта Слова Божае. Дякую Пану Богу. Обвещается Твоя хвала, город Божий. Обвещается Твоя хвала, город Божий. Умацаванне Яго на святых горах, любіць Пан брамы Сыёна. Больш за ўсе шатры Якуба обвещается Твоя хвала, город Божий. Обвещается Твоя хвала, город Божий. А про Сыён будуць казаць: кожны чалавек на ім нарадзіўся, і ўсемагутны яго ўмацаваў. Пан напіша ў перапісе народаў: гэты там нарадзіўся. Обвещается Твоя хвала, город Божий. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. О, счастливая дева, якая народила Пана, о, благословленная Маці Касцёла, Ты ахоўваеш у нас Духа Твайго Сына Езуса Христа. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вамі. І з Духом Твоим. Читання Святого Євангелія паводле Яна. Хвала Табе, Пане. У той час стаялі каля крыжа Езуса маці ягонная і сястра маці ягонная Марыя Клеопава і Марыя Магдалена. Езус, убачыўшы маці і вучня, які стаяў побач, якога ён любіў, сказаў маці: «Жанчына, вось сын твой». Потым сказаў вучню: «Вось маці твая». І з гэтага часу вучань узяў яе да сябе. Пасля гэтага Езус, ведаючы, што ўсё ўжо збылося, каб здзейснілася Пісанне, кажа: «Прагну». Стаяла пасудзіна, поўная воцату, тады ўдзелі на ісоп губку, намочаную воцатам, і паднеслі да ягоных вуснаў.
Калі Езус пакаштаваў воцату, сказаў: «Здзейснілася», і, схіліўшы галаву, аддаў духа. Юдэі, паколькі быў дзень прыгатавання Пасхі, каб не заставаліся целы на крыжы ў шабат, бо гэты дзень шабату быў вялікі, папрасілі Пілата, каб укрыжаваным паламалі галені і знялі іхныя целы. Таму прыйшлі жаўнеры і паламалі галені першаму і другому, які былі укрыжаваныя разам з ім. Калі падышлі да Езуса і ўбачылі, што ён ужо памёр, не ламалі яму галені. Толькі адзін з жаўнераў прабіў дзідаю ягонны бок, і адразу выцекла кроў і вада. Гэта слова Пана. Хвала Тобі, Христе. Сядзем на хвілінку. Браты і сёстры, касцёл абыходзіць сённяшняе свята, ўспамін на Цвіцейшай Панны Марыі, маці касцёла, і у Евангеліі мы толькі што чулі, скуль сённяшняе свята бярэ свой пачатак. А менавіта з гэтага аддання пад апеку сваёй маці Яну апосталаў. І як мы сёння чуем, побач вучань, якога ён любіў, якому сказаў: «Жанчына, вось сын твой». І, канешне, касцёл не мог не заўважыць гэтага выдарэння. Касцёл не мог нейкім чынам не прыняць гэтую апошняе такое распараджэнне Пана Езуса, і то з крыжа, аб тым, каб менавіта так сталася, як ён просіць. Можам сабе уявіць, насколькі гэта было важна. Бо Езус не вісеў сабе, праўда, не стаяў на балконе і прымаў нейкі там, праўда, сонечны душ. Гэта была агонія, гэта былі апошнія, як мы чуем сёння ў Евангеліі, апошнія хвіліны жыцця Пана Езуса. Змучаны, збіты, выценчаны, фактычна ўжо у адном імгненні ад цялеснай смерці. Але ён дае вось такое апошняе распараджэнне. Здавалася бы, ужо нават чалавек у такім моманце, можа бы, нават не памятаў бы пра гэта. У усялякім разе, напэўна, бы канцэнтраваўся бы на чымсь іншым, на болі, на моманце адыхода. А ён яшчэ дае такое пэўнае распараджэнне. Таму, калі касцёл разважае вось гэты фрагмент Евангелія, разумее, што сталася што-то надзвычай вельмі важнае. І настолькі важнае, што яно мае таксама вельмі вялікі ўплыў на жыццё касцёла, на нашае жыццё. Таму што Езус чыніць маці сваю, маці ўсяго касцёла. Бо, канешне, мог бы хто сказаць, каб, можа, быў Пётр пад крыжом, то, можа бы, Пятру Пан Езус даверыў бы маці, можа. Бо ён усё ж такі з'яўляецца гэтай скалою. На ім Пан Езус сказаў, што пабудую свой касцёл. Але мы ведаем, што апроч Яна, апостала, больш апосталаў пад крыжом не было. Але чаму там Ян знайшоўся? Бо Ян любіў Езуса і вычуваў гэту любоў, меў досвед любові Езуса адносна сабе самога. Пра гэта мы чуем, і ён, як вы ведаеце ўжо, у Евангеліі паводле Яна, ён падкрэслівае гэта шмат раз аб тым, што ён быў вучнем, якога Езус любіў. А што чыніць любоў? Любоў чыніць тое, што яна знішчае страх. Ян пазней у сваім пасланні напішыць, што там, дзе ёсць любоў, няма страху. Сколько мы сёння маем страхаў, сколько мы сёння маем неспакояў. І фактычна можна сказаць, што ў большасці гэтых неспакояў, страхаў, гэтых фобіяў, які ў нас сядзяць, гэта адсутнасць любові. Адсутнасць таго, што знішчае страх. Мы шмат перажываем розных момантаў цяжкіх у сваім жыцці. Гэта могуць быць моманты, насамрэч, вельмі такі незначныя, але часамі так суб'ектыўна мы перажываем вялікія стрэсы, страхі перад нейкімі выдарэннямі, падзеямі. А могуць быць, напрыклад, насамрэч, паважныя рэчы, якія аб'ектыўна селяць страх, і ў кожнага чалавека таксама перад гэтымі падзеямі быў бы страх. І мы разумеем, што страх, ён мае некалькі крыніцаў.
калі так ужо кажам канкрэтна пра духоўнасць, можа такі аспект псіхалагічны, страх гэта ёсць натуральнае пачуцце, яно ёсць здаровае. Дзякуючы страху мы вельмі часта можам таксама зберагчы сваё жыццё і сваё здароўе. Мы маем страх перад агнём вялікім, маем страх перад стыхіямі, скажам так, прыроднымі. Маем страх перад нейкімі учынкамі, якія разумеем, што могуць вельмі кепска скончыцца. Ёсць страх, які паходзіць ад досведу нейкага негатыўнага ці пазітыўнага, які нас чаму-то навучыў. Хто-то можа баяцца, напрыклад, нейкага таракана ці мыш. Ёсць гэта такі страх, часамі мы з гэтых страхаў смяемся, бо як хто-то ўбачыць нейкая мыш ці нейкага павука, крычыць, енчыць, пасмяемся, але успрымаем гэта што-то такое, баіцца чалавек нейкіх гэтых, скажам так, стварэнняў, мае права, можа, калісьці спужаўся. Гэта такі страх псіхалагічны, ён можа быць, можна з гэтым папрацаваць, можна гэты страх нейкім чынам пераадолець. Ёсць страх таксама такі іррацыянальны. Страх іррацыянальны, калі мы баімся, але так фактычна не разумеем, чаго і чаму. Ёсць такі пэўны страх. Я у сваім святарскім досведзе ведаю пра такі страх, які паходзіць з дзеяння злога духа. Ён іррацыянальны вельмі часта. Людзі часамі баяцца, не разумеюць чаго. Часамі кажуць, што з'яўляецца нейкая трывога, гэта потым перарастае ў страх, не разумеем чаму, бо нібы небяспекі ніякой няма. Вельмі часта гэта наступства такіх акультных практыкаў у жыцці чалавека, акультізму. Гэтага у нас вельмі шмат, мы вельмі часта ў гэтым сядзім, нават ніколі ад гэтага не адракаліся, а свядома дакрануўшыся, нават з гэтага не спавядаліся. І тады гэты страх такі, ён нам вельмі моцна перашкаджае. Гэта можа быць страх таксама ў дзяцей, іррацыянальны. Мы тады дзівімся, кажам, дзіцё спалохалася, баіцца. Вельмі часта вырашаем такія праблемы, везучы да нейкіх бабкаў, якія гэтыя страхі адшэптваюць, чи яшчэ як робяць, і нібы памагае. Канешне, потым валіць гэта ў нейкія іншыя аспекты нашага жыцця, ці адносіны, ці фізычнае здароўе, чи псіхічнае здароўе. Канешне, адназначна заўсёды ў духоўнае здароўе. Гэта ўжо будзе 100%, 100%, што акультныя практыкі будуць біць па нашых взаемаадносінах з Богам. Ёсць такія страхі. Мы сёння чуем у першым чытанні аб страхе, які чулі першыя бацькі Адам і Ева, калі зграшылі. Мы чуем, што Бог, праходзіўшыся па раі, спытаўся у Адама, паклікаў яго: «Дзе ты?» А Адам адказвае: «Я пачуў голас твой у раі і спалохаўся, бо голы там схаваўся». Святое Пісанне кажа нам вельмі ясна і проста, што гэты страх з'явіўся як наступства граху. Мы гэты грэх называем першародным. Мы ведаем, што кожны з нас нясе на сябе наступства першароднага граху. Бо сам грэх, ён змываецца падчас святога хросту, але наступствы яны пасеяны ў нашым целе. У нашым целе, у нас, як у стварэнні Божым, у нашай натуры чалавечай, гэта значыць і духоўнай частцы нашай, і цялеснай. І гэты страх, ён сядзіць у нас. Не будзем на гэтым моцна затрымлівацца, толькі нам павінны ведаць, што калі мы жывём у граху, мы будзем заўсёды мець страх. Ён можа быць вельмі шматлікі. Бо ўжо толькі што разважалі, дзе мы можам перажываць, у якіх сферах страх і як гэта можа выглядаць. Выключаючы натуральны страх, які ёсць перад небяспекай, аб'ектыўнай, як пажар, агонь, чи стыхія, вада, вецер. Гэта аб'ектыўны страх, ён добры, ён нас бароніць. Это пачуцце, яно не можа быць кепскім. Яно з'яўляецца для нас натуральным і патрэбным. Іншыя страхі, яны нясуць у сабе нейкую дэструкцыю. І як жывем у граху, будзем мець страх.
Дзе ён будзе праяўляцца, у якім моманце, у якой сферы, это ўжо, як кажуць, там, дзе злы захоча. Але будзе заўсёды гэта перш за ўсё, каб нішчыць наша нармальнае існаванне і наша прабыванне ў гэтым свеце. Такія страхі будуць нішчыць нашы ўзаемаадносіны, фобіі розныя. Если сёння бы запрасіць якого добрага псіхолага ці псіхатэрапеўта, ён бы, напэўна, мог бы тут цэлую лекцыю нам прачытаць аб відах гэтых фобіяў, страхаў, насколькі яны рознародныя і насколькі яны часамі, як чуем, як людзі маюць, то дзівімся, бо што ж тут чалавек тут баіцца таго ці гэтага, чаму. Но гэта ёсць пэўныя такія ўжо пашкоджанне нашай псіхікі. Бо страх, які свой пачатак мае ў граху, это духоўная сфера, духоўны чын наш, грэх, які мы ўчынілі, потым нішчыць таксама нашу псіхіку, якая, мы не можам сказаць, што называецца матэрыяльная, это што-то, праўда, што такое памежнае, але нішчыць потым наша цела. Бо мы ведаем, што страх можа насамрэч чалавека нейкім чынам выбіваць з штодзённасці нармальнай. Чалавек можа баяцца учыніць нейкія патрэбныя крокі, узяць на сябе нейкую адказнасць, зрабіць нейкую справу, якую павінен зрабіць, бо будзе менавіта баяцца. Гэта нараджае ў нас неўпэўненасць. Мы тады не ўпэўнены ў сабе, не ўпэўнены ў сваіх сілах. Сколькі трэба над такім чалавекам папрацаваць, каб чалавек все-таки зразумеў, што ён можа, што ён здольны. Браты і сёстры, это мае свой пачатак у граху. Яшчэ раз паўтаруся, у першародным, але і ў грахах, якія чынім у сваёй штодзённасці. Таму Адам і Ева хаваюцца ад Бога. Бо калі мы чынім грэх, баімся Бога, мы ад яго хаваемся. То, што мы сёння прыйшлі сюда, у касцёл, это не значыць, што мы не хаваемся ад Бога. Таму што не хавацца ад Бога, это не проста прыйсці ў касцёл, можа, мы такое маем трошачкі такое прыземнае зразуменне. Прыйшлі ў касцёл, значыць, ад Бога прыйшлі да Бога. Мы можам тут сядзець, но быць у такім унутраным страху, што нас тут і няма. Можам быць тут, но страх не дазволіць нам прыняць тое, што Бог нам сёння дае. А дае шмат, заўсёды. І тады няма такая трошачкі, ёсць тада пэўная такая, як это сказаць, такі дисбаланс у нашым жыцці. Нам здаецца, што ўсё добра, мы робім, мы молімся, а насамрэч хаваемся ад Бога. Бо каб мы не хаваліся ад Бога, у нас была бы дынаміка нашага духоўнага жыцця. Я па сабе ведаю, як это працуе. Па сабе ведаю, што часамі, калі здаецца, павінна быць вось так і так, а потым разумееш, што-то не атрымліваецца. Аналізуючы, прыглядаючыся да самога сябе, бачыш, а ты хаваешся. А чаму хаваешся? А потому што тут ёсць нейкая невырашаная справа, тут ёсць нейкая праблема, я тут баюся, я тут не хачу што-то, бо баюся, што если будзе так, то это ўжо ідзе пытанне даверу да Бога. Мы, можа, штодзённа кажам, Езу, давяраю табе, молімся на каронцы, а это толькі словы. Это акт нашай веры, малітва, яна мае моц, яна патрэбная, без яе ніяк. Але каб так больш глыбока паглядзець на сябе, на сваё духоўнае жыццё, можа аказацца, што мы насамрэч хаваемся. Таму што нас вяжуць яшчэ пэўныя нейкія недасканаласці. Можа, лепей сказаць, канкрэтныя грахі, вельмі часта не усведамлёныя намі. Чаму? Таму што мы не атрымалі, быць можа, пэўнаты ведаў нейкіх. Бо што мы о Боге ведаем? Хаця ж бы тое, што ўжо вядома. Если б зараз узяць, прайсці з мікрафонам і спытацца ў кожнага з вас, хто такі Бог, як вы яго разумееце, о, пані, ой, то такога Бога, можа, і няма, як мы там разумеем. Таму што, вядома, інтэлектуальныя веды нашыя, мы сколькі прыклалі высілку
Вось у нас тут ёсць розныя ўзросту людзі, і старэйшыя, і сярэднія, і маладзейшыя, сколькі мы ўжо за сваё жыццё прыклалі высілку, каб пазнаць Бога. Пазнаць Бога інтэлектуальна, хаця ж бы, я ўжо не кажу пра святое пісанне, але інтэлектуальна, хаця ж бы так, як прынамсі тыя дзеці першакамунійныя ходзяць там, пазнаюць, вучаць, чытаюць, гэты мінімум, насколькі яны здольны на свой узрост. Мы як дарослыя, да, сколькі мы прыклалі высілку, каб разумець, каб ведаць. І калі ачышчаецца гэты вобраз Бога, то тады мы распачынаем разумець, што не трэба баяцца, пачынаем бачыць корань майго страху, корань прычыны, чаму я ўцякаю, чаму я хаваюся. І тады мы тады становімся в пэўным сэнсе такім чымсьці адналітым, бо ёсць такі брыдкі тэрмін, як духоўная шизафрэнія. Калі мы ў жыцці духоўным адносінах з Богам шматлікія, калі мы не з'яўляемся чымсьці такім цэласным у нашым духоўным жыцці. Таму што мы ў касцёле адныя, на малітве другія, у штодзённасці трэція, у хаце з сям'ёй чацвёртыя, на працы пятыя, на адпачынку шостыя, і ніхто так насамрэч не ведае, так які я і сам не ведаю, які я, дзе я сапраўдны. Чи сёння сапраўдны тут, седзячы ў лаўцы ў касцёле, чи сапраўдны тады, калі плююся з мужкам, чи з жонкай, чи крычу на дзяцей. Сапраўдны я тады, калі на працы раблю што-то, што раблю, альбо тады, калі мяне ніхто не бачыць, і я ўжо тады, як кажуць, адрываюся. Калі я сапраўдны. Таму просім сёння асаблівым чынам Маці Найсвяцейшую, каб яна дапамагла нам разабрацца. Каб памагла нам разабрацца, які мы, хто мы, і што Бог прагне нам даць цяпер у гэты момант, і што мы павінны зрабіць, каб гэта ўзяць. Каб нарэшце не хавацца, каб зрабіць гэтыя крокі насупраць Бога і прагнуць сустрэчы з ім усім сваім сэрцам, усёй сваёй душою і усім сваім прагненнем, хаценнем, якое, напэўна, Дух Святы ўлівае ў нас штодзённа, калі толькі да яго звяртаемся. Амен. Праз заступніцтва Марыі, Маці Касцёла, пакорна просім Айца Нябеснага. Молімся за святы Касцёл, каб заступніцтва Марыі, яго маці, дапамагла яму пашырацца ва ўсім свеце. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нашу айчыну, каб Панна Марыя, маці і каралева атуляла ёй сваёй апекай. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за хворых, церпячых і галодных, каб праз заступніцтва Марыі яны атрымалі дапамогу. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за памерлых, асаблівым чынам за Ніну Мончак у 5-ю гадавіну, каб Марыя заступалася за іх і дапамагла ўвайсці ў хвалу неба. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас саміх, каб мы, як Марыя, разважалі Слова Божае ў нашых сэрцах. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Божа, Ты даў Касцёлу Марыю як маці, выслухай нашыя малітвы, дай нам удзел у яе хвале. Праз Хрыста, Пана нашага. Amen. Вітай, Марія, Христова Маті, дозволь нам грешним Тобі честь даті. Прийми Ти наші просьби низкие, за нас молися. Вітай, Марія, прийми Ти наші просьби низкие, за нас молися. Вітай, Марія. Моліцеся, брати і сестри, каб мою вашу ахвяру прийняв Бог Отець Усемогутний. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Свого, а так само на користь нам і всьому Костьолу Святому.
Спрадвечны Божа, прыми наши ахвярныя дары, перамяні іх у сакрамент збаўлення. Няхай яго моц запаліць у нашых сэрцах любоў да Панны Марыі, Маці Касцёла, каб мы разам з ёю маглі больш поўна ўдзельнічаць у справе адкуплення праз Хрыста Пана нашага. Amen. Пан з вами. I z duchem Twoim Угору серце. uznosim ich do Pana. Подякуєм Пану Богу нашому. Godna это и справедливо. Сапраўды, годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы Табе, святы Ойче, усемагутны вечны Божа, заўсёды і ўсюды складалі падзяку і аддавалі Табе належную хвалу, ушаноўваючы найсвяцейшую Панну Марыю. Яна, беззаганным сэрцам прымаючы Тваё слова, зачала яго ў дзявочым улонні і як маці клапацілася пра пачатак Касцёла, нараджаючы яго заснавальніка. Яна, прымаючы пад крыжам запавет Божай любові, прыняла ўсіх людзей за сваіх дзяцей, народжаных пра смерць Хрыста да вечнага жыцця. Яна, калі апосталы чакалі абяцанага Табою Духа Святога, далучыла свае просьбы да малітваў вучняў Хрыстовых і з'явіла ўзор Касцёла ў малітве. Узнесеная да нябеснай хвалы, яна мацярынскай любоўю атуляе пілігрымуючы Касцёл, у дабрыні сваёй ахоўвае нас на шляху да вечнай айчыны, пакуль не прыйдзе дзень хвалы Пана. Таму з анёламі ўсімі святымі мы праслаўляем Цябе разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословенный Той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, свяці гэтай дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі дабравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага усе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго усе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Иису, знаем Твое воскресение и чакаем Твоего прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерці з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра Касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканалі яго ў любові разам з папам нашым Львом XIV, біскупам нашым Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, пра Ніну, і пра ўсіх, хто ў Твоёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным у еднасці з найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым
Юзафам яе абраннікам, са святымі апосталамі, усімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Христа. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Боже Ojcze Всемогутny, у єдності Духа Святого, уся пашана і хвала, празусе веки вечные. Amen. Молимся, Дайца Небесного, як нас навучил Иисус Христос. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы пускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але збав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злога, дай ласкава супокою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Христа. О Твое владарство и моцы хвала навеки. Пане Езу Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, але на веру Костёла Твоего, і будь ласкавы згодна з Твоей волі, дарыць яго супакоем і єднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амен. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вами. И с Духом Твоим. Перадайце ближнему знак супакою. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас упокоем. Вось баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благословлены і пакліканы на вечеру ягонную. О, душа Христова, святи мяне, тело Христова заховай мяне, кроў Христова напои мяне. О, вода з боку Христова, обмый мяне. Мука Христова, умацуй мяне. О, добрый Езу, почуй мяне. У своих ранах укрый мяне. Не дозволь мне Тебе покинуть. От вора
Єзу, дай сили, вяді до Отця мяне. Єзу, дай сили, вяді до Отця мяне. Каб окунуся я у Його криниці. Дай силы, вяди до Отца мяне. Езу, дай силы, вяди до Отца мяне. Каб окунуся я у Його криниці. Дай силы, вяди до Отца мяне. Езу, дай силы, вяди до Отца мяне. Каб окунуся я у Його криниці. Молимся. Усемагутны Боже, мы прынялі задатак адкуплення і жыцця вечнага. Пакорна Цябе просім учыні, каб з дапамогай Найсвяцейшай Панны Марыі Твой Касцёл абвяшчаў Евангелие усім народам і напаўняў свет дарамі Духа Святога праз Христа Пана нашага. Вялікі дзякуй за дар супольнай малітвы. Зараз адбудзецца перажыванне набажэнства чэрвеньскага. Спяваем на выстаўленне. О Найсвятейша Гостия, вяди нас до небесных брам, тревожить муки нас ворожия, успоможи нас, дай силу нам, один в Тройце, Бог святый, вяди на хвала во все веки. Коли закончится наш шлях земный, у володарства свое прими. Амен. Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison, Христе, почуй нас, Христе, выслухай нас, Христе, выслухай нас. Ойче з неба Божа, Сыне Откупитель свету Божа, змилуйся над нами, Духу Святый Божа, Святая Тройца, единый Божа, змилуйся над нами. Серця Єзуса, Сина Отця спрадвечного, змилуйся над нами. Серця Єзуса, во лоні Девы Мати Духом Святым створенное,
над нами. Серце Єсуса со Словом Божим істотно з'єднане, змилуйся над нами. Серце Єсуса безмежной величи, змилуйся над нами. Серце Єсуса, святыня Бога, змилуйся над нами. Серце Єсуса, сяліба найвищейшого, змилуйся над нами. Серце Єсуса, домі Божий брат,
Jezu тихий, покорный сердцем, Учини сердце наши до Твоего подобными. молимся. Усемогутный, вечный Боже, глянь на сердце наймилейшего Сына Своего, на хвалу и ахвяру, якую Он складає Тебе за нас грешных. Змилуйся над тими, кто просит Твоей милосердности, и даруй им у ім'я Сына Своего Иисуса Христа, який с Тобою живе и владарить на веки вечные. Амен. О Єзу, наймилейший откупитель роду людского, глянь на тих, хто покорно схиляється до подножа Твоего алтара. Мы, Твоя уласность, Тебе належать хочем. Сьогодні кожен з нас щиро віддається найсвятейшому серцю Твоєму, каб ще боль з'єднатися з Тобою. Многие зусім не ведают Тебе, многие отвернулись от Тебе, погарджаючи заповедями Твоими. Змилуйся над одними и другими, о Єзу найласкавейший, и притули усіх до святого серця Своего. Володаром будь нам, о Єзу, не тільки верникам, які ніколи не відступилися від Тебе, але і синам марнотравним, які Тебе покинули. Да поможи, каб як найхутчэй вярнуліся яны ў бацькоўскі дом і не згінулі ад нястачы і голаду. Будь володаром для тих, хто помилково ці праз нязгоду одлучилися від Тебе. Приведи їх до пристанку правди единства веры, каб хутка настала одна у чарні один пастор. Одари костел Твою безпечную свободу и дай усім народам супокой и згоду. Учини, каб на всей земле от краю до краю один узносился голос. Хвала Божому серцу, праз якое прийшло до нас збавлення. Яму хвала і пашана навіки. Амен. Гэты величный сакрамент ушануйма шчыра ўсе, траціць моц старое право, бо ўжо новый запавет, што нам розум не тлумачыць, святло веры прынясе. Богу вечнаму Тройцы праслаўленне і хвала, і Айцу і Сыну разам, Творцу вечнага жыцця, Духу, што ад іх паходзіць, даўцу вечнага святла. Амен. Amen. Хай буде честь і хвала і прославлення Єсусу, честь і подяка вічна, хай буде вічна Єсусу, честь і хвала, хай буде честь і хвала і прославлення Єсусу, честь і подяка вічна, хай буде вічна Єсусу, честь і хвала, хай буде честь і хвала і прославлення
Ангел Паński zwiastował Pannie Maryi i poczęła z Ducha Świętego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Oto ja, służebnica Pańska, niechże mi się stanie według słowa Twego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. A słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wieczne odpocznienie racz jej dać, Panie, a światłość wiekuista niech jej świeci wiecznie. Wieczne odpocznienie racz jej dać, Panie, a światłość wiekuista niech jej świeci wiecznie. Wieczne odpocznienie racz jej dać, Panie, światłość wiekuista niech jej świeci. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony Przenajświętszy Sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa, teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Święty Michale Archaniele, broń nas w walce,
Przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha bądź nam obroną. Niech go Bóg pogromi, pokornie prosimy, a Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz krążą po świecie, mocą Bożą strąć do piekla. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.